Хакейны сезон для Гомеля працягваецца. Дзве напружаныя гульні з Брэстам дазволілі рысям заскочыць у апошні вагон плэй-офф. Але на гэтым цяжкасці не сканчаюцца. Наперадзе не менш цікавы супернік Шахцёр. З камандай з Салігорска гамельчане ў гэтым сезоне сустракаліся 5 разоў. Першы раз у паўфінале Кубка Салея, дзе Шахцёр закінуў 7 безадказных шайбаў. У рэгулярным чэмпіянаце Гомелю атрымалася ўзяць верх толькі ў адной гульні. У снежні паміж камандамі адбыўся абмен. З Гомеля ў Салігорск адправіўся абаронец Михаил Ковалёў, у зворотным кірунку Даниил Липский, які адразу упісаўся ў першае звяно. Очень приятно попасть в такую команду, хорошая организация, классные пацаны, классные болельщики, хорошая атмосфера на матчах. Со многими ребятами до этого был знаком, хочется выиграть и все. Неважно, какая команда, какой соперник. Каждый будет разбирать игру соперника и отталкиваться от своей игры. Каманда змяніла некалькі варатароў, пакуль выбар не паў на Константина Кузмаула. Гэты сезон хакеіст пачынаў у жлобінскім металургу, за які правёў 4 матчы у Кубку Салея і 1 паядынак у рэгулярным чэмпіянаце. Дарэчы, у серыі з Брэстам у апошнім матчы не прапусціў у свае вароты ні адной шайбы. Я бы не сказал, что как-то особенно так же готовимся, как и к любым играм. Нет такого, что мы готовимся там на сколько-то игр, мы готовимся к следующей игре. А как именно? Да как же, так же, как и обычно. Что в сезоне желание победить, что в плей-ин желание победить, что в плей-офф желание победить. Сезон для Гомеля выйшаў няпростым. Гэта і змена галоўнага трэнера і пападанне ў плэй-офф упершыню ў гісторыі праз зону плей-ин. Нягледзячы на гэта, камандны дух на вышыні і калектыў гатовы да будучых выклікаў. Все хорошо, подготовка проходит плодотворно, как бы выполняем свой план. То, что запланировано, все делаем. Было время восстановиться. Хорошо, что плей-ин прошел с 2 игр, меньше затратили энергии. То, что касается соперника, Шахтер хорошая, молодая, быстрая команда, которая любит играть в атаку. Я думаю, мы подготовимся и удивим соперника. Першы матч чвэрцьфіналу адбудзецца ўжо ў гэтую суботу ў Салігорску. Серыя пройдзе да 4 перамог адной з каманд. Максімальная колькасць матчаў 7. У гэты ж дзень стартуе і серыя жлобінскага металурга супраць Віцебска. Владислава Голобокіна, Александр Швыдакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».